Семейный капитал назначен более 6,5 тысяч семей, а если точно это 6574 в области. Открыто депозитов, депозитных счетов в Беларусьбанке, потому что он, в Беларусьбанке находится, на сумму 65,7 миллионов долларов США. Старшыня аблвыканкама падкрэсліў, што Беларусь з'яўляецца сацыяльна арыентаванай дзяржавай, у прыярытэце якога ахова мацярынства і дзяцінства. Брэсцкая вобласць на працягу апошніх некалькіх гадоў лідзіруе ў рэспубліцы па дэмаграфічных паказчыках. Штогод нараджальнасць у рэгіёне павялічваецца. За апошнія 5 яна вырасла на 6,3%. Смяротнасць зменшылася на 11%. Натуральны прырост насельніцтва назіраецца з 2013 года. Па выніках мінулага года вобласць прадэманстравала самыя лепшыя паказчыкі па дэмаграфіі у рэспубліцы. Натуральны прырост насельніцтва павялічыўся на 1% да 1368 чалавек.